Ну, это чоловік, з яким, коли ми бачимося, ми такі, о, обнімашки. Тому що ми працювали з початку 2000-х. У ті часини у мене були проблеми з грошима, як завжди. Ось, а ён мне дапамог чым? Ён просто сказал: слухай, ну, язык у тебя добра подвешаны, будешь вести наши вечарыны. І я, з'яўляючыся металюгай, вёл вечарыны, дзе грала музыка кіслотная, і было весела, і атрымліваў нейкія грошы, там невялікія, але мне хапала. І ён быў адміністратарам клуба, дзе Woodstower вельмі шмат выступаў. Ціхановскі – гэта фігура сярод гомельскіх металістаў і рокменаў наогул, такая постаць, калі не легендарная, то вядомая. Там цэлы перыяд Ціхановскага быў, года два, это быў чалавек, які просто рухаў гомельскі рок наперад, таму што ён просто: хлопцы, вы рабіце тут вось клуб, робім канцэрты, працуем грошы, і ўсё нармалёва. У дошку свой хлопец, хіба што толькі валасоў длінных няма. Всё. Вось чалавек сядзіць, і я яго ведаю. Той рух, які ён пачаў, ён просто так, ён не заглохне і нікуды не дзенецца. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Давай, муры надо включить, надо белорусский язык, чтобы был. Я уже запел по-белорусски. Давай, давай. Она будет на площадях играть, учите. Разбури турми мури, прагнеш свободи до вяри, а морковка рухне, рухне, рухне і поховає слід.